У мінулыя выхадныя прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко ў час рабочай паездкі на Шклоўшчыне пазнаёміўся з самым магутным камбайнам у лінейцы ГОМ-Сельмаша КЗС-1624-1 з серыі Полесье GS-16. Два такія агрэгата працуюць на палях адкрытага акцыянернага таварыства «Александрыйская». Ацаніла працу новай тэхнікі і наша здымачная група. Машына сучаснага тэхнічнага ўзроўню з рухавіком магутнасцю 530 конных сіл, прызначана для сельгаспрадпрыемстваў з буйнымі аб'ёмамі уборкі высокаўраджайных збожжавых каласавых, крупяных, зернебабовых і іншых абмалочваючых культур. Забяспечыць аграрыю неабходнай тэхнікай даручыў прэзідэнт. Каля 20 гектараў за дзень, 16 кілаграмаў збожжа ў секунду. Камбайны такой прадукцыйнасці да сёння можна было ўбачыць толькі па тэлевізары. На адным з такіх агрэгатаў у Александрыйскім працуе малады, але ўжо даволі вопытны механізатар Яўген Ласкоўскі. Пачынаў ён сваю працоўную дзейнасць у гаспадарцы ў 2009 годзе, адразу пасля заканчэння Шклоўскага ліцэя па спецыяльнасці трактарыст-машыніст. Пахал, сеял, зимой возил, но вот в этом году получил новый комбайн. Хороший комбайн. Лошадиных сил здесь 530. Объем, смотря вот на чем, как на пшенице под 8 тонн, где-то бункер будет. Так, 9 метров жатка, это очень хороший показатель, быстрее бункер набивается. Вот так, так. Работать на такой машине гораздо приятнее, чем на... Конечно, приятно, чем на старом работать. И вообще 9 метров жатка – это ощутимый плюс. Зроблена ўсё з розумам. Для механізатара працуй і зарабляй сабе грошы. Прасторная кабіна, кандыцыянер, сучасны кампутар і, вядома ж, добры агляд з акна. І гэта толькі пачатак. Усе свае галоўныя якасці машына паказвае ўжо ў полі. В компьютере уже программа стоит. На каждую эту самую культуру свои обороты двигателя, не двигателя, барабана, ветер, все автоматом подбирается, только ставишь. Там, а если что-то уже не нравится агроному, так там на кнопочку нажимаешь, подрегулировать можно. Потом потери, все тоже на табле, автомат, жатка, тоже все на копирование, все кнопочками. Сиденье очень удобное, на плевной подушке. Также же есть аварийный стоп, глушится все, мало ли что. Нажал полностью комбайн, только мотор на холостых остается работать. Для 26-гадовага Яўгена гэта ўжо 10-я палікоўборачная. Яшчэ са школы ён пачаў падзарабляць памочнікам механізатара, а зараз, нягледзячы на свой юны ўзрост, ён вопытны механізатар. І гэта не дзіўна, бо гэты бясцэнны вопыт ён атрымаў у спадчыну у дзеда і бацькі. Отец мой работает на тракторе, сейчас вот на комбайне работает. Здесь в Александрийском? Да, здесь на Александрийском. И дед мой работал на тракторе. Как-то постоянно с ним катался, и вошло в привычку. Праца – гэта задавальненне, кажа герой нашага сюжэту. Тым больш, калі працуеш на сучаснай і высокапрадукцыйнай тэхніцы.